Дзейнічаем разам. Дэвіз проекта садзейнічанне развіццю на мясцовым узроўні ў Рэспубліцы Беларусь. І ён жа адлюстроўвае асноўную мэту – рашэнне мясцовых праблем разам. Гэта значыць, што органы ўлады, прадстаўнікі бізнесу і проста ініцыятыўныя грамадзяне разам распрацоўваюць і прапануюць свае праекты на конкурснай аснове. Пераможцы атрымліваюць падтрымку ад Евросоюза и программы развития ААН. Особенностью нашего проекта является то, что у нас появилась в рамках проекта абсолютно новая категория получателей международной технической помощи. Это некоммерческие государственные учреждения, такие как здравоохранение, культуры, спорта, образования. Раней некамерцыйныя дзяржаўныя установы не мелі права ўдзельнічаць у падобных конкурсах. Але ў рамках садзейнічання яны таксама могуць прэтэндаваць на атрыманне фінансавання, а гэта вялікі крок для іх развіцця. Сёння абсалютная большасць пераможцаў конкурсу прадстаўнікі менавіта дзяржаўных устаноў. Что касается Брестской области, были затронуты все тематические направления. Когда упор делается не на какую-то одну область развития, как то культуры или экономики, а на весь район в целом. В Брестской области огромный упор делан на совершенствование социальных услуг и на социальную интеграцию уязвимых категорий. Пераможцам конкурсу ініцыятыў у гэтым годзе стал Пружанскі тэрытарыяльны центр сацыяльнага абслугоўвання з праектам клопату аб пажылых людзях. Этот проект у нас называется «Школа красоты и здоровья. 7 шагов к омоложению». Граждане пожилого возраста желают быть не только активными, инициативными, но и красивыми. Поэтому вот к нам пришла такая мысль попробовать написать такой конкурс. И мы это сделали, и очень рады, что это у нас получилось. За 2 гады дзеяння праграмы ў 10 раёнах Брэсцкай вобласці было рэалізавана ўжо 46 ініцыятыў, агульным бюджэтам амаль 747 тысяч еўра. Усе яны накіраваны на павышэнне якасці жыцця на малой радзіме. Ірына Карольченко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».